Напередодні Першої світової війни вокруг Городні був узведений комплекс оборонних умацаванняў, яке часто називають «апошняй крепостю Російської імперії». Грандіозне будівництво велося з 1912 по 1915 год. Не было доведено до конца, а узведенные форты и опорные пункты ничем особливым у войнах не значились и выкористовывались только эпизодично. Сегодня бетонные глыбы полуразбуренных городенских фортов, заросшие мохом, один идея и лесным гущаром привабливают одно аматоров войсковой истории. Апошняя российская крепость у Городни почала будоваться у 1912 годе хуткими темпами, який еще поскорился после початку Першої світової войны. И хоть працы все не были докончены, у початку войны это было могутное оборонное збудование, которое складалося из шерегу бетонных фортов, хоть не доконченных, але готовых до бою, опорных пунктов и земляных умацаванняў. Гарденская цитадель выходила у ланцуг российских крепостей при межи с Германией. У российским патриотичным друку он назывался «Заставой русских волотов». Это были Ковенская, Новогеоргиевская, Городенская, Осовецкая и Берастейская крепость. Чому таки могутный ланцуг, складенный с цитаделев, был так легко перерваны немецкими войсками летом 1915 года? Чому российцы, потративши столько силов на будову Городенской крепости, ее амаль не боронили? Урэшце, якое место займают парэшткі гэтай крепости сёння в нашей гістарычнай памяти, як яны сёння выглядаюць? Выправляемся на Городенские форты. Захапивши Городню у 1795 годе, российцы одразу начали клопотиться про утримание здобычи. Прислали военных инженеров, которые пропоновывали разные планы умацавання города, але только под конец 19-го стагоджа эти планы начали частково реализовываться в выгляде системы земляных умацаванняў под назвой «Гродзенская умацаваная позиция». Надышли новые часы, и у початку 20-го стагоджа российцы начали складать іншие планы будовы умацаванняў адповедно найновшим плыням науки фортификации. Однако, как часто в них бывает, промарудили. Цар Миколай II подписал указ про будову новой Городенской крепости летом 1912 года, усяго за 2 года до початку Першой Световой войны. У сумме до 1917 года вокруг города планировалось збудовать 13 фортов и 42 опорные пункты. У жнівні 1914 года, когда началась Первая Световая война, будовля вировала, большинство фортов уже имела бетонные брустверы, за которыми могла бороняться пехота. До лета 1915 года основные працы велися на линиях полевых умацаванняў, якія злучали форты. Будаваліся окопы, кулеметные, артиллерийские позиции, блиндажи и іншие. У вересні 1914 года, когда российская армия наступала на Усходнюю Пруссию, Городенская крепость служила ей опорным пунктом и базой для формования и забезпечения. Правда, у дальнейшей ходе войны высветлилося, что могутные фортификационные збудаванні, которые велизарным накладом силов и сродков будавалися во всех европейских странах, не выполнили своего призначения. Наступающие армии их часто обминали або прорывали с концентрованными ударами, а оборонцы отступали, каб не трапить у окружение. Подчас великого наступу летом 1915 года немцы довольно хутко захопили все российские крепости с линии Коуна, Новогеоргиевск, Городня, Осовец, Берасте. Зробили это праз умелое взаимодействие артиллерии и пехоты. Чергование сконцентрованного артиллерийского обстрелу с массированными атаками пехоты. Только крепость у Осовцы сопротивлялась должей, але яе расейцы покинули, каб пазбегнуть окружение.
Пасля заняття Асаўца немцы выйшлі да Гародні. Падобна, расійскае камандаванне не верыла ў эфектыўнасць яе абароны і незадоўга да падыходу немцаў моцна аслабіла абарончы патэнцыял крэпасці. Загадала вывесці ў тыл большасць 700 гармат крэпасной артылерыі. А саму крэпасць ператварыла в умацаваны участак агульнаармейскай пазіцыі на Нёмане. У выніку немцы занялі гарадзенскую крэпасць усяго за 4 дні, а я камендант трапіў пад следства за неадпаведнае камандаванне абаронай. Мы знаходзімся каля форта номер 3, аднаго з самых буйнейшых у гарадзенскай крэпасці, са спецыялістам, гісторыкам Дмітрым Лютікам, які шмат гадоў пасвяціў вывучэнню гэтых абарончых збудаванняў. Дзіма, раскажыце пра будову гэтага форта. Хто будаваў, як будавалі? Па-першае, усе форты Гродзенскай крэпасці будаваліся нават не адным чалавекам. Будаўніцтва вялося даволі доўга і было прадугледжана на 5-7 гадоў. Менавіта гэты форт трэці, яго пачаў будаваць падпалкоўнік Іваноўскі, потым працягваў Александраў, а заканчваў будаўніцтва знакаміты падпалкоўнік Модрых. Да пачатку вайны, да фактычна жніўня 14-го года, яго будавалі нашы мясцовыя сяляне, беларусы, якія, дарэчы, на гэтым вельмі добра зараблялі. Так, канешне, зараблялі ў залатой манеце. І нават па расказах некаторых ужо іх унукаў і праўнукаў, яны нават пакідалі, закідвалі сваю сельскую гаспадарку для таго, каб зарабіць. Дзіма, за гэты форт адбываліся даволі жорсткія баі, хоць кароткія, але жорсткія. Як немцы здабывалі гэты форт? Так, фактычна, разам з 4-м фортам баі былі вельмі жорсткія, праходзілі яны 31 жніўня 1 верасня 15-го года. Для штурму гэтага форта нават былі прывезены вялікія берты, 42-сантиметровыя нямецкія марціры, якія павінны былі располагацца перад ім і весці стральбу для прарыву фартавой лініі. А артылерыя форта расійская, якая была? Фактычна, большасць артылерыі эвакуавалі па загаду каменданта і па загаду імператара. Гарнізон форта стрымліваў нямецкія атакі, ён адбіваўся вось на гэтых самых пазіцыях кулемётамі, вінтоўкамі і адступіў толькі па загаду, узарваўшы форт. Гэта адно з двух такіх даволі шырокіх і вялікіх памяшканняў форта. Тут знаходзілася дзяжурная частка. Гэта фактычна была казарма. Менавіта ў гэтым спалі тут салдаты, так? Так, у гэтым месцы стаялі двухпавярховыя нары, металічныя, якія былі прыслонены да гэтых сцен, і калі форт жыў днём звычайна сваім жыццём гаспадарчым, то яны, каб не перашкаджаць пераходам і іншым справам, яны проста складваліся. Ага. А ў начны час яны раскладваліся, і фактычна вось гэта дзяжурная частка тут і спала. Колькі магло салдат змясціцца ў этой казарме? Наогул форт быў разлічаны на адну роту пехоты, прыкладна 250 чалавек. Рота расійская была такая вялікая, так? Плюс яшчэ сапёры, ага, і артылерысты, якія абслугоўвалі гарматы і кулемёты. Дзіма, тут некае такое цікавае памяшканне з металёвай столяй. Што то такое? Гэта адзін з двух фартавых паграбкоў, дзе захоўваліся боепрыпасы для супрацьштурмавых гармат. Мы якраз зараз знаходзімся ўнутры фарта, у яго галерэях і казематах, якраз такі пад артылерыйскай пазіцыяй. І вось тут злева і справа якраз такі знаходзяцца ліфты, па якім падаваліся... Механічныя ліфты такія. Так, снарады падаваліся наверх, калі вяла бой артылерыя. А тут вы яшчэ бачыце вось гэтыя металічныя балкі і швелеры, якімі фактычна усе своды галерэі выкладзены. Гэта рабілася спецыяльна для таго, каб не было так званага эфекта адваротнай варонкі, калі трапляюцца вялікія снарады ад вібрацыі адслойваўся бетон. Каб не было адслоя, каб ён не падаў на головы салдатам гарнізону форта, якраз такі яны тут захаваліся ў тым самым выглядзе, якім іх выкладвалі ў 14-м годзе. І быў выкарыстаны гэты пограб час штурму? Падчас абароны форта ён выкарыстоўваўся, канешне, таму што ўсе боепрыпасы якраз такі тут захоўваліся. Гэта форт номер 4, найбольш ацалел з усіх умацаванняў гарадзенскай крэпасці, ён не быў узарваны. Вось мы знаходзімся каля лініі акопаў, нібы, але зробленых з бетона. Індывідуальныя
ячейки для стрелков. У стенцы маются ниши для захования боеприпасов и приступки, каб жанер мог выскокивать у контратаку. Тут застались следы мацаванняў, якія падтрымлівалі яшчэ насыпны земляны бруствер. Праз пэўныя прамежкі былі абсталяваныя кулямётныя гнёзды. Вось тут стаяў кулямёт «Максім». Гэта ніша для другога нумара, які падаваў патроны. Маецца таксама ніша для боепрыпасаў і яшчэ прыступкі, з якімі допомога яких жаўнер выскокаў в атаку. Яшчэ праз большыя прамежкі знаходзіліся спецыяльна абсталяваныя пазіцыі для гарматаў. Але, як ведаем, у Гарденскай крэпасці большасць гармат была вывезена яшчэ перад самым пачаткам нямецкага наступу. Таму форт абараняўся ў асноўным з дапамогай вінтовак і кулямётаў. Яшчэ ў сярэдзіне форта за лініяй обороны насыпаны высокі пагорак. Спецыяльна для таго, каб варожыя снарады, калі разрываліся, то асколкі пралеталі над галовамі абаронцаў. Вось гэта высунуты трохі наперад і апушчаны ўніз спецыяльны бронекалпак кіравання боем. Туды падымаўся назіральнік знізу па лесвіцы і праз тры проразі байніцы, іх тры розныя бакі яны глядзяць, аглядаў у бінокль вакольнае поле і карэктаваў агонь і назіраў за дзеяннямі праціўніка. Спераду ён мае пліту таўшчынёй каля 20 сантыметраў, з тылу трохі танчэйшая. На іх відаць сляды ад нямецкіх снарадаў ці іх асколкаў. Гэты бронекалпак быў у баі. Нават пры такіх вузкіх шчылінах, паглядзіце, якія яны не шырокія, маленькія, здараліся выпадкі, калі асколкі снарадаў траплялі ў сярэдзіну каўпака. І ў гэтым форце, у гэтым месцы, гэты асколак нямецкага снарада сыграў ракавую ролю ў лёсе форта нумар 4. 19 жніўня немцы пачалі штурм форта нумар 4. На пачатку быў вельмі моцны артылерыйскі абстрэл, вельмі інтэнсіўны. Найбольшыя гарматы, якія ўжываліся немцамі, мелі калібр 210 мм. Потым былі атакі пяхоты, якія адбіваліся ружейна-кулямётным агнём расійскіх жаўнераў. Але ў пэўны момант боя здарылася так, што асколак нямецкага снарада трапіў у байніцу назіральнага пункта ў бронекаўпаку і забіў назіральніка. Той упаў і сваім целам заклініў дзверы. Форт аслеп. І тады афіцер-капітан прыняў рашэнне ўзарваць гэты форт. Ён быў зараней замініраваны. І ўжо быў падпалены бікфордавы шнур, але салдаты, ніжнія чыны, як напісана ў данясенні, патушылі, вырвалі гэты шнур, збілі сапёра, который яго падрываў, і не далі форт гэты ўзарваць па той прычыне, што ў казематах знаходзілася амаль паўтары сотні параненых салдатаў. І немцы гэты форт захапілі і ўзялі ў палон тут расійскіх салдатаў, которые тут яшчэ заставаліся. Немцы часткова адбудавалі крэпасць і на працягу ўсёй акупацыі трымалі ў ёй гарнізон. Пасля заканчэння вайны пабудовы крэпасці эпізадычна выкарыстоўваліся польскай арміяй, а ў часы Другой світовай вайны савецкімі і нямецкімі войскамі. У нашы дні сюды час ад часу заглядваюць турысты. Апошняя крэпасць Расійскай імперыі нічым асаблівым не праславілася. Недабудаваная, дрэнна абароненая, лёгка пакінутая гаспадарамі і практычна забытая. Сёння парэшткі яе фартоў ваколіцах Гародні ўражваюць грандыёзнасцю будовы, аграмаднасцю патрашаных сродкаў і маштабам марнатраўства. Іх цікава паказваць гасцям, турыстам, пахадзіць ліхтаром па падземных казематах. Але кожны раз, трапляючы да гэтых бетонных спарудаў, перажываеш пажыццё горычы і здзіўлення ад таго, як дорага каштуе чалавецтву бессэнсоўная гульня ў вайну.